Глянь, Галя, што робіцца, ага. Такі холад. І дзе ты тут хварэць не будзеш? Ай, І ўсё цепліш, топіш, каб не змёрзнуць, халадней, чым зімой. Калі тую бульбу даставаць, га? Я не знаю уже, и брикет уже, я ж рассчитывала, что ранее будет тепло кидать, а теперь брикет то и деть, во, як не знаю, что. Ні холеры не сэканоміш. Не кажы ты. І гэткая халадзіна, дзе ж гэта відана, каб у маі да снег пайшоў, ну вон снег валіў учора, дык слухай, это ўжо нешта не Як людскае. зімой, ну, было. Нешта не людскае, гэта ўжо нешта на бяду пэўнае. Я думаю, галата будет, вот что І тебе калі тая скажу. бульбачка прырасце, ага, куды яе, у хату цянуць? Не ведаю, а калі пасадзім, усё, і будет опять, говорю, Ой. голодні. Слухай, а мне ж унук казаў, о, пра бульбу я табе ўспомню. Званіў, казаў, у Польшчы у іх там, ака, не знаюць, куды дзеваць гэту бульбу, за копейки уже отдают фермеры Оля. гэтыя, столько так уже урадзіла, столько бульбы, уже за копейки отдают. И немцы, мусіць, то же самое. Так вот, я думаю, чаму яны што, разумнейшыя ці што? Чаму іх бульба ёсць, а у нас няма? Галя, яны не жруць столькі бульбы, як і мы. Не, знаешь что, а ты вспомни у нас, як у тым годзе, як ужо гэта была перасменка паміж бульбай, як у нас не было, якая галата, залатая была тая бульба. Ну, Так яны, можа, як яны лепей гадаваць гэту бульбу умеюць ці што? Вот я табе- табе кажу, паслухай дурную старую, не жруць яны столькі бульбы, а мы напрэмся вон ад жывата во дасюль гэтай бульбы. А бацька я, а дзе бацька? Дзе бацька паехаў у нейкі кароўнік там глядзець, я не Кароўнік, знаю. во нема ў хаце. Дык табе Пуста. Дык я ж Казала, давай свайго прынясу. У тебе хай будет свой, не надо, нема. Калі гэта прыйдзе председателька, скажу, на почте нема. А на почте, правда, нема купить. Глянь, Добра хата мне. яка осиротела. Ну так ты у сваёй хаце на яго маліся, на хулеру у мяне на яго маліцца. У О, меня брат пусто. ёсць. Ну і добра мне без яго, добра, Ай. дыхаць лягчэй. Паехаў. Я табе кажу пра бульбу, что не то, что мы жаром до хулера той бульбы, а то, что у нас не умеют колхозы за тое, что там у іх фермеры гэтыя, як гэта іх завуць, і яны там правильно робяць, і А таму мы іх урожаі. неправильно. А у нас Усю гэтыя калхозы. жизнь кормили и себе, и Россию тою бульбой. Жили себе тыя колхозы, гаўно, вот усю жизнь, и что, гаўно тое, колхозы. Ты паглядзі, як у колхозе, нема ніякага толку, там і бульбы нема. А як чалавек, той фермер сам пасадзіць, так і толку яго ёсць, і бульба вырасціць, даглядаць будзе усё. Усё жыццё раком стояла. Ну, а ён тады кажа на іх, як это ён казаў, на іх, вши блохастыя на гэтых бізнесменаў, да? Дык вот табе вши блохастыя там бульбу гадуюць, а у нас не хулера галата. Саўдэпаўскі гэты чалавек, я кажу, усё як і ты, што як раней было. Раней сралі раўней. Я Бацька казаў, не надо жрать бульбу с мясом. Во, а мы еще бульбу и бульбу, бульбу и такую, бульбу и такую. И еще гэтыя блюды придумывают с гэтай бульбой. Ой, нема. Так а што жорці ты скажы, калі бульба? Без бульбы нема чаго і за стол садзіць. За што ты жорці, калі бульбы нема? Бульбу его пожару, поел, якой молоком запил сыты. А что ты будешь жорці, як у тебя бульбы не будет, скажи ты мне. Гаўно. Слухай, я яшчэ што ўнук казаў. Як гэта? Во гэтага, у Трампа ў гэтага стралялі. Во, пакушэнне было. Дзе? Дзе, у Амерыцы дзе, на яго пакушэнне было. Ужо як У там- хаце? Не ў хаце, мусіць, недзе там у рэстаране. Во, бульбу ел. Ці ў авальным у гэтым іхным, як гэта завецца, не знаю. Але казалі, што там охрана кінулася сразу Вэнса гэтага заступацца, Меланю ягону зашчышчаць, а гэты сядзеў, ляпу разявіўшы, стары. Як это яшчэ не абасраўся са страху? Стары ж Можа, чалавек. абасраўся і сядзеў. Так, але ж у яго ў памперсах поўна ўжо. 80 сколько яму ўжо? Болей за 80 гадоў. Глядзі, Можа, два ўжо. Слухай, так стары, як это ён са страху, говорит, там і лунуць мог са страху. Стары ж чалавек ужо, знаеш. Ці можа, ён не паняў, у яго ж казалі, гэта дзяменцыя, так можа, ён сядзеў і не паняў, што тут робіцца. Але мазга ўжо ж ужо А не яго? тыя. Мусіць, ніхто і не спасаў, хай бы сядзеў, еў. Ну, Наеўся хоць бы. Ну, як помню, можаш ты, як бацька быў стары, тоже после 80 гадоў уже мозгоў не было ніякіх, тоже нічога не понимаў. Паесць, а тады кажуць: «Голадзен я ж не еў». Забываўся. Забываўся, абсерыцца, сцены гаўном памажыць. О, гэта гэткае, а то, дык гэта ж, як тады гэткія людзі ідуць у прэзідэнты ў тыя, старыя, ну, уже ж мозги дурныя, не тыя, гаўно. О, няўжо у іх, у той Амерыцы, няма маладых, га? Не кажы, не знаю я, што яны там, а во глядзі, што тут така пішуць. Ладно у нас, а у нас бацька, ну так мы молимся. А яму сколькі, твайму бацьку, тоже уже? 70? 73 ўжо. Дык і што? Майму деду тоже Три было не считается. тоже за 70, так ён сраўся. Тоже ў галаве мозгов Три не было. считается еще. Маладых надо, каб маладыя ішли править государством, не старые пердуны. Это я уже только и думаю, где заболеть, где заколить, як запортить, ці понос, ці што. Што ў іх у галаве? Ай, сама старая, понимаешь. Так, Подожди, вот тут така майскія гэтыя ідуць святы, дык поглядзі, массовый запой уйдут россияне на майских праздниках. Врачи бьют тревогу. Уровень потребления алкоголя будет выше, чем на новогодних каникулах. О, Вот. а я ведаю чаму. Ой, Спиртное будет в рационе ежедневно. О, видишь, как яны предупреждают, что робиться будут. Ну, а я ведаю, чаму болей будзе, чым на каляды. Таму што. А где тут цяплатая тая? Таму што цёпленька, на траўку, на маёўку, на тую, гурок, сальца, бутылачку, ды пайшоў. Ай, Нінка, мне здаецца, што гэта не яны і так Але п'юць. холодна. Яны і так п'юць. Ці на каляды, ці на майскія, ці на што, яны і так легчу добра. Ці помніш, у них стаялі, у нас лакталі. І самагонку вон усё лакталі. А гэта, слухай, ай, яшчэ кое-што казалі, мае званілі, што ж там робіцца, расіяне гэтыя сома лезуць да нас у Беларусь. Во, кватэры купляюць, усе бізнесы выкупляюць. Якія расіяне, Галя? Русские до нас едут у Беларусь, там интернет отключили, яны А. боятся, что на войну отправить, и сому сюды лезут до нас, вот что робіцца. Дык казала, слухай, моя гэта звонила, і наш там нейкім у дзецкім гэтым клубе робіць. І там ужо сярод дзяцей было свята, і нашыя дзеці выступалі, расійскія, дык нашы як пайшлі з гэтага свята, чыста было, а расійскія як пайшлі, там ака насралі, як свінні, там ака і гэта, і бумажкі, і ад чыпсаў, і банкі ад гэтых, усё пакідалі. Дзе ели, там і сралі. А як зрабілі заўвагу, ім сказалі, што вы гэтак зрабілі, як свінні награзілі. Знаешь, што яны сказалі? «А вы наши рабы беларускія, убирайте за нами». Ого. Во, так это ж рабяты малыя гэтак кажуць. Так хто ж малыя ж як маглі прыдумаць? Бацькі ж навучылі. О, так глядзі, бо Мы што ўжо скора другі будзе. сорт, глянь. Конечно, калі ўжо дзеці гэтак кажуць, дык што? І цяпер запаланяць яны гэту Беларусію нашую, Беларусію, як гэтыя кажуць, дурня, я кажу заўсёды Беларусь. І тады всё, і будзе тут така Россия. Яны так считают, што мы іхная губернія. Вот. А тады прыйдуць освобождать. А О. мы, я думаю, Галя, о, Белоруссия так льецца, як нешта бесхрабетное. А Беларусь раз як отрезал. Ну, і не будзе. Они, мусіць, думают, что мы такие бесхрабетные. Я дык не хачу з гэтымі расіянамі, яны паскудства, не знаю. Гэтак яны ўжо сябе возомнили, што мы нішто, а яны вон усё, яны пуп. І будзе, як у краіне скажуць, прыйдуць вон, как только мы падымем морду, скажем, скажуць, прыйдуць освобождать сваіх русскоязычных, наедуць гэтай басаты і ўсё. А, не знаю, што гэта робіцца. У нас усе тут русскоязычные тыя. Можа, усіх будуць тыя освобождать. Ну, а я так не знаю, не хочу. А вы паглядзі, што ў іх, во, глядзі, што ў іх робіцца, што ў іх у мозгах. У Вологодском отеле рассказали о восторженных отзывах гостей на статую солдата у кровати. У номера у гостиницы под названием «Мурманск» установили гипсового Алешу. А чаму не мать, не родину мать, только Алешу поставили? У номере, у Поставили ці у отеле. номере, у кровать поклали. Не, поставили коло койки гэтага Алешу у На доме. тумбочку. Не, вялікага весь рост, вот табе показывала. О. Стаіць. Дык я гэта прыйшоў, чалавек заплаціў. А і тут Алёша. Алёша стаіць. А як Добра, баба, што не ляжыць, Галя. А як баба якая з мужиком прыйдзе ды ў койку, а тут Алёша стаіць. Алёша. Глядзіць. Ай, ну ці ёсць у іх мозги, ці хочаш, можа, а я Так можа, а вопрос у мяне такі. Так а куды яны? У кожны номер ці толькі ў адзін? Не забыла, у кожны будуць цяпер ставіць. Видишь, восторженные возгласы, так будуць цяпер у ўсіх ставіць. Ой, ой. А прыйдуць сюды до нас россияне, нам у каждую хату то Алёшу поставят, и табе поставить Алёшу то. Як у нас сказали, як Дрыстун пробраў, да кажуць, Алёша пробраў іх. Ой, ай. Ну, было, кончилось, і смех, і грэх. Ну, што ўжо вырабляюць, я не знаю, ці ёсць у іх голова. А у Матвиенко, гляди, пишет, что полноценная российская семья — это мама, папа и пять дзяцёў. А у Во. яе сколькі? А я не знаю, у яе сколько. А их ну, все за границей, там их все. Ну, и также напишет, что для детей важно мужское влияние, мужское воспитание, вот. А также заявила, что разводы надо усложнять, вот. Теперь как будут усложнять. Будуць бабы не разводиться. Я буду давать Ну. разводить. Так скажут, грошы вялікія платить. Вот что, напэўна, можа, і за так. развод. Ну. Або скажуць, рожайте. Да у ты каждый номер по Алёше. Так, а як, милая моя, як рожать пятеро, прокормить их, выучи на день. Ай, да с кем Глянь, рожать, с заходишь, а там алкоголиками? Алёша. А? Ой. А с алкоголиками, глядя, тут и напишут, что алкоголики гэтые, усё усиливается потребление алкоголя, тут кажут, рожай пять детей. Ну, по пьяни рабіць будуць гэтых ребят. Ай, гаўно нейкае, не знаю. Абы што. Можа, ўжо телевизор уключу. Можа, нашы лепей паслухаем, можа, нашы троху разумнейшыя. Можа, бацьку дзе пакажуць, а того нема. Свайго прынясу. Буду свайго носіць туды-сюды. Табе прынясу. Каго, Алёшу? Бацьку. Носи, носи. Только ж ты, як будешь его носить, возьми рушник такі белый, як образы накрывают, и носи торжественно. А я посмеюсь. Каб не пабіў хто на вуліцы, тут у хаце так яшчэ добра. А на вуліцы, можа, хто каршня дасі. А, глядзі, А яшчэ, можа, яму разумееш які троху. клітар, Галя, гэты нацапіць, каб отражаўся, а? Які клітар, дурень ти? А чаго? Буду к табе ідці, калі цёмна. І нести бацьку клітар. Флікер, Каб свяціўся, ну. флікер, дурень ты старый. Ой, люди, да я не могу, да смешно, напишите вам, ці смешно вам з гэтай бабы дурной старой. Чаго? С клитором с твоим насмешила, ай, живот запалил. Сейчас меня Алёша погонит. Ой, як добра. Подожди, Почистишься. это гляди вон твой, этот, с клитором с гэтым выступает. Ой, не могу. Вот что кажет, дай послушать. Ни одна страна не может бороться 100% с беспилотниками. Но систему какую-то надо выработать. Наш какой-то лазер изобрели. Вот я хочу посмотреть. Довольно эффективный. Министр обороны говорит, ну, на 1,5-2 километра сжигает беспилотник. Ой, ты чуеш, кажет, что лазер у их некий есть, Который беспилотники сбивает, придумали яны. Ай, опять уже пиздит, слухай, ну, уже ж. Так я чула, Галя, не ведаю, як гэта работае, але лазерам волосы вырываюць, дзе непатрэбныя, не ў бацькі, не. Дзеўкі самі сабе. Депиляция помешно гэта, ну. Лазерам, якая депіляцыя, лазерам, Галя. Так можа, у бацькі такі лазер. Як ён будзе ім беспілотнікі? Можа, Галя, можа, гэта пілоткі будзе збіваць лазерам? Ой, Сраугеля, ты что там у письке у гэтай лазером, что беспилотник на 2 километра? Ты ж сама подумай головой. Ну мани, ты ж урод, опять урод, слухай. Нідзе нема, у яго ўжо лазер. Я помню, мае унук прыязджаў малы, дык з гэтай указкай была, з гэтым лазером, з котом гуляўся. Дык з котом гуляўся, а тут так уже гэты лазером беспилотник ён саб'ець. Ай, милые вы мои, уже было-было кончится. Дык я ж кажу, вот стары чалавек, дзе голова? Глянь, дзе указка, Ну, дзе беспилотники, дзе волосы, га? Где мозги, в первую очередь, скажи. Кажу, старые, дурные, як мой А як дед. гэта казалі, Галя? Разумные волосы покинули дурную голову. Во. Яго уже давно покинули, гляди, он Я свою, не про яго. он свою гэтую вот зачесывает уже з маладосці. Недзе была фотография, ветерок подняў гэтак дыбам ягоную, гэтай тры валасіны гэтыя зачешаць, прышлёпаець. Я не про бацьку, Галя, гэта Ты мусіць. ж мне казалі, у Турцыі перасаджваюць, хай бы з лёту ў Турцыю, хай бы пасадзіў сабе валоса ў гэтых. Грошы ж маюць, вот до хулера. Мусіць, сівыя не перасаджваюць, Ты хай бы мусіць, толькі чорныя. Ты хай бы сабе якого хочаш цвету насадзіў. О, хай едзе у Турцыю, сказаць, хай рыжыя сабе сюды пасадзіць. Кудравыя. Рыжыя, як у Трампа, пасадзіць. Он же ж не. Кудравыя. То яшчэ болей тады будзе яго ляля любіць. Не толькі запанкі падорыць, а можа, яшчэ што яму падорыць, можа, якісь. Ой, як я не насмяшу. А я як представила бацьку кудравого. Ой, добра ты. Сягоння нешта. Не, чаго мы сёння смяёмся? Не на добрае, пэўна, не нешта. Як я Ну, смяюся, зіма, ну, да. каб не плакалі тады. Я заўсёды, як моя матка казала, сёння з раніцы смяешся, вечарам плакаць будзеш. Ну, так Алёша придет, и тебе так будешь раусти у холодном тым туалете. Ой, подожди, я яшчэ вам паказваюць, куды гэта ён паехаў. А, глядзі, ферму паехаў нейкую открываюць, кароўнік во. Дай паслухаць. Решите вопрос. Денег нет. Что с шампанским делать будем? Вы сказали, шампанское по окончании фермы. Так и что ж не конец? Уже все, конец. Да? Ну, так наливай. Бить об это не будем, как на корабле. Пожалуйста. Есть шампанское, и самогон есть. Обещал, значит, будем выполнять. Ну что, мужики, пообещали, сделали. Спасибо строителям. Отрегулировали. Юрий Викторович, тебе персонально благодарность за то, что пообещал, сделал. Очень хотел бы, чтобы это прижилось. Иван Иванович, он тоже ж помогал. Молодцы. Спасибо. Во, глядзі, шампанское, кажуць, надо пить. Гэта ж свята, кароўнік адкрылі. И самогонка І есть. самагонка ёсць, усё. А кажет, не пейте. Ну, я казаў, наливай. Чаго, кажа, наливай, во. Пі, Может, пі. не себе, бацька ж не пьет же, не в рот. Не п'ець, конечно ж, не п'ець. Не помніш, як чокаўся вон на нейкай алімпіядзе, лактаў? Ці з гэтым Коланом гэтым тоже, мусіць, піў той, як прыязджаў. Не п'ець, конечно. З хлебам есть. Ну. Слухай, дык вот кажу, я не про то, я зараз скажу, свята зрабіў, кароўнік адкрылі. Яны туалеты открываюць, свята робяць. Помню, лаўку недзе нейкую адкрылі, дзе пасядзець у скверуку, тоже ленточки пераразалі. Ці мост парэманціруюць, во. Достижение вялікае. Радуются, ну. Достижение Радуются. вялікага ўсё мира, вон роботаў робяць, якія ходзяць ужо, пішуць усё. Людзі лётаюць у космос усё, а ён кароўнік адкрыў, ужо гэткае свята на ўсю страну. Так мусіць никто пісаць. для робота того коровник не будет строить. А тут телятки, Галька, як дети. Так это показуха, дурань ты, показуха. Ці знаешь ты, вон, паглядзі на нашу ферму, ну, дзе гэта? У Сергах, ці ў Сергеевичах было. Як яны там показали, сколько телят у гаўне стаяла, погибла. Хай бы яны гэта показали. Ой, стоять. Ну вот цяпер глядзі наши фермы. Вот усё, камня не сталося нічога за тых фермаў. А с тобой спорить, что ссать против ветра. Пойдем чаю, можа, попьем. Але ж усё роўна построил. Я табе кажу, показуха. Показу, хай бы он построил по всей Беларуси, хай бы построил, хай бы он у нас построил. Хай бы ФАП у нас открыли, як был. А то показуха одная. Вот Ай, ходила б яна ўжо ў ФАП. Ходила б, хотела чаю попить, не хочу уже тебе ни с чаем, ни чаю с тобой пить. Иди ту срачку говорить с тобой. Всё дрэнна ей, всё дрэнна. А табе ўсё добра. Добра. Жывем.